Слухай, дзіцятка, слухай. Здарылася гэта у той старажытны час, калі Бог толькі стварыў зямлю, і чалавека на ёй яшчэ не было. А дзе ж ён быў тады, бабу? У космосе? Не было, дзіцятка маё, яго і ў космосе, таму што і космоса таго яшчэ не мелася. А зямля ўжо была? А зямля ўжо была. І без чалавека? Без чалавека. Ой, не трэба было таго чалавека. Няма і не трэба. Як гэта зямля без чалавека? Гэта ўжо не зямля. Так не можна, таму што так немагчыма. Я ж вось ёсць. Ты скажы, я ёсціка? Ёсціка і заўсёды буду. Ёсціка, дзіцятка, ёсціка. І будзеш на радасці на гора заўсёды. Я увогуле лічу, што это край паэтаў, колькі людзей мастацтва адсюль выйшла. І быў час, калі на Беларусі, калі нашы далекія продкі маглі гаварыць з лесам, з дрэвам, з травой, маглі гаварыць з небам. Не толькі гэтыя балоты былі ў нас. У нас была прага нейкіх ведаў, зліцця з тым жыццём, што было вакол нас. І з цягам часу мы просто пачалі это забываць. Мы пачалі забываць тую містыку, а это інакш сёння як містыкай не завецца, зліццё з прыродай. Эта містычнасць ад нас адходзіць. І я думаю, это самае страшнае, што адбываецца сёння з чалавекам. Таму што чалавек не толькі неуважлівы стаў да прыроды, ён стаў неуважлівы да тых знакаў, якія дае яму прырода. Прырода, вот это наше сённяшняе жыццё, кожны дзень пасылае нам знакі. Нам пасылае некія знакі неба, нам пасылае знакі трава, нам пасылае знакі вада, нам дрэва пасылае знакі. І мы сталі глухнуць, мы забываемся на сваю прыроду, мы забываемся глядзець сабе пад ногі. Занёсся ўвогуле, далека занёсся чалавек і пачаў жыць глобальна. А ўсё ж сапраўднае жыццё – это тут, перад намі, это ў вадзе, на зямлі. Это тое, што кружыць вакол нас. Ад самага нараджэння за намі ідзе нешта містычнае. У дзяцінстве неяк на это не звяртаеш увагі, у дзяцінстве проста жывеш. Ідзеш, это толькі з цягам часу пачынаеш уже пад сталасць разумець, што ўсё было не выпадкова, што жыццё складваецца так, выпадак адыгрывае нейкую ролю ў жыцці чалавека, але ён падрыхтаваны недзе лёсам, наканаванасцю, тым, што закладзена, і это ўжо залежыць ад цябе, выкарыстаеш яго ці не. Я за сваім лёсам, за вот этими знакамі я ішоў вельмі цяжка, не разумеючы іх. Маці, гібель маці. Мы лежалі з сястрой на печі, ішоў бой. Мы енчылі з сястрой, каб маці нас перанесла на палацях, а яна лежала на палацях. Яна нас зняла з печі, перенесла на палаці, і толькі мы леглі на гэтыя палаці, вот адразу ж снарад у лушняк, у печ мач забіла і знесла з печі на нас, на жывых, заліло яе кроўю. Хвілінка, адна хвілінка, каб это заставаліся на печі мы, там бы леглі мы. И вот это обережение и знак небес, и эти знаки сопровождали меня и тады, коли я шел за людьми в концентраційний азарецкий лагерь, тому что не было куда идти. И знову же знаково я вышел з того лагеру. Нехто переказал бабе, коли уже вызволили это Азаричи, концентраційний лагерь, нехто переказал бабе, что твой онук там. А бабе уже было под 90. Она прибегла туды, ісці я не мог, на плечі.
от Азарецка до концлагера там 5, 6 и 4, не ведаю, помню, колькі километров. И она меня понесла на плечах. А каб хутчэй было заранае поле, яна напрамкі пошла праз это поле. И потом она уже мне рассказывала, несу я, говорит, себе, а на другим боку поля скача дед там, лютуя, шалея, киёчкам нейким махая, кричить нечто, лямантуя. Ну, я, говорит, несу тебе по полю. Пройшла праз это поле. Дед, говорит, як операзал кийком тым, ёй, старой этой. На меня показывая, наверное, говорит, жить. Некому трэба, это хлопчик. Ты ж пройшла праз міннае поле. Мо, дзякуючы яму, ты і ўратавалася. А далей што было? Калі Бог толькі стварыў зямлю, а чалавека на ёй яшчэ не было. Не было на зямлі і зла, і толькі белыя-белыя птушкі. Сярод белага Божага свету буслы. Птушкі нарадзілі песню і ветрык. І так усюды, на ўсёй зямлі было хораша, пакуль не пачаліся паміж птушкамі сваркі. Дайшло до таго, што пачалі песню дзяліць. Сапсавалі песню. Адно толькі і маглі галасіць і клікатаць. Толькі ў першага бусла, як у больш дужага, захаваўся яшчэ крыху голас, але чарада прагнала яго. А сама пайшла на крыллях паўздагон за сонцам. Спадзяваліся птушкі, што на краі зямлі дасягнуць яго і здабудуць песню і голас. Пачалося, як это не дзіўна, ўсё з кніжак. Я не ведаю, як я іх лез, но у мяне слова столькі значыла. Як прачытаў я это першае слово ў кніжках, уже оторваться от этого слова я не мог. А далее пошло это все больше серьезно и серьезно. Дочитался я до Янкова Маврова, это Амока, до неких книжек, где цуды, дивы. Ну и меня потягнуло в этот великий свет. Ну и вот я решил зведать недзе свет от Васкова да Гама, Экумены, Землесадникова. Пайшоў у гэты свет, як у капеечку. Пайшоў у беспрытульніцтва. Ну, усе беглі ў той час там, дзе цёпла, там, дзе ляжаш на бераг мора, ну, і на пуза табе ананас ці банан, пажаваў яго, і ўсё, жыві сабе. А я пабег у халадыш. Я пабег на Аляску. Вычытаў, зноў жа, што Аляску цар здаў у аренду на 90 год. Вот так я вычытаў. Ну, и заканчивался термин аренды. Я про себя подумал, ну что, надо час американцы отдадут эту Аляску. Придут наши, а я уже там. Добрый день вам, я уже тут освоиваю Аляску, Беларусь. И снова же вот эта знаковость некая белорусская. Так могло статься, что я застался у России. На меня уже пришло размеркование в некий дзіцячы дом под Калугой. Тогда я беспритульничал, был у Сухиницким дзедприемнику. Пришло, что дзеддом размерковываюсь некуды под Калугой. Але адразу ж за этим постанова накіроўваць толькі у свае рэспублікі. І так я вярнуўся сюды, вярнуўся да той рэчкі, якую шукаў. Вярнуўся да таго дубняку, да таго лесу, да таго, з чым увесь той час жыў. Это была самая шчаслівая пара жыцця каля ракі. Рыбалка, грыбы. І там я ўпершыню убачыў, адчуў вот это небо над собой. Один
при березе речки. Речка бежит, песок белый, небо чистое. Некуль выскочил зайчик, наткнулся на меня, заенчил, побег. И я один перед белым светом. И иду и думаю, Боже, Господи, ну не так, конечно, Бога тогда мы не вспоминали. Неужели это мое, неужели это тут, неужели у меня такая речка, такое небо, такое счастливое детдомовское життя. Ось это подворок нашего былого детдомовского колгаса. Вот тут мы ховались, гуляли, выращивали свиней, телят, мели коней, мели своих ворон, которых учили говорить. Вот так вот и жили. Але ж была бедность, не было столовки у нас весь час. Где-то ютилась, бог вед, где столовка. И директор дзіцячага дома аднойчы разбудил нас уже сярод ночи. Поднялись большие хлопцы, амаль усе детдомовцы, и пошли на речку, гоняли плыты. Плыты стояли при березе. И мы на эти плыты почали развязывать и тягать бервенни. Тягать эти ж дубы, как побудовать вот эту столовку. Подожди. Бежать. А ну, стой куда? Фома! Фома! Держи! Кто? Грабят! Стой! Стой, говорю! Это же дети! Гад! Ты что ж не мог мужиков найти воровать? Детдомовцы это! Значит, трижды гад! Да не мне, доски! И детдому! Детдому! Перемерзнут дети, помрут! Крыша течет, все прогнило! Не выжить им! Ну чё орешь-то? Не глухой! Да погоди ты, Фома. Разберемся. Это была некая мара мець яблыка, мець свой сад. Асабліва яна была у детдомаўцаў сірат военной поры, тому что перед этим сады на Беларуси высекали, на их таки податок дали, что селяне почали высекать сады. И нам увесь час хотелось яблык вот тут. А их амаль нигде не было. Сорока, директор дзіцячага дома, он был фронтовик и гаспадарчы мужик. И он разумел, что треба натуральная нейкая гаспадарка. Мець не только коней, валов, мець свою землю, садить бульбу. И этим привучать детдомовцев до працы, выховывать из них господаров. Вот таким выхованчим моментом был вот этот вот сад, про який мы все думали, але не думали, что это магчыма. Что это магчыма посадить сад. Скоро привезут саженцы. И мы с вами посадим сад. Вырастут деревья. И нас отблагодарят яблоками. Сделай добро. Добро получишь. Простая истина. А пронести ее через жизнь нелегко. Много будет вокруг всякой муры. Но вы все, пожалуйста, помните свой сад. Закончил 8 классов, повинен идти уже 9 был. Ну и 10-годку, и мне говорили, закончишь, вытягнем тебя на медаль, пойдешь без экзаменов в институт. А я прочитал Горбатова «Донбасс». Прочитал Горбатова «Донбасс», «Шахтеры». И тут приехал наборщик с Кузбассу,
набіраў на шахты, кончылись там уже свае працоўныя рэсурсы і пацяглі дзетдомаўцаў. Дзетдомаўцаў тады накіроўвалі ў той час эшелонамі. Везлі сірат з Беларусі на кузбассаўскую шахты, на кузбассаўскую металлургію. І я яшчэ так незнарок падбіў 10-15 хлопцаў са свайго дзетдома і паехаў в Кузбасс, Кемерово. Там пачалася вот это уже моя журналістская работа і пісанне. Слухай, дзіцятка, слухай далей. Ішоў Мусіл па белым полі, шукаў смерць, а сустрэў цёмны лес. Пастаяў, падумаў, горш жа няма, калі чарада кроў твая кідае і выракаецца цябе. І лёгкаю ступой увайшоў у цёмны лес і схаваўся там. Але сумаваў наш Бусел у лесе. Паляцеў ён аднойчы дарога чыстага поля, дзе нарадзіўся і вырас, здабыў крылле і песню, а насустрач яму ляцела родная белая чарада буслоў, безгалосая чарада. У чужаіне, як вядома, голасу не здабудзеш. Хутчэй, што меў, згубіш. І, пэўна, ні адзін Бусел згубіўся. Цягнула ўвесь час, цягнула ў Беларусь. Вот першыя свае ўжо нармальныя крокі ў літаратуры, недзе, это высока сказана крокі, а спробы пера, сапраўдныя такія, былі на беларускай мове. Это «Суд у слабадзе» ці «Судны дзень» я пачынаў на мове, напісаў сторонок 20, адчуў, што не цягну, адрыв ад мовы вялізны. Але я адчуў, што калі я не поеду в Беларусь вот в этом году, то я уже ніколі больш у Беларусь жыхаром, беларусам не траплю. Это жыццё, это сібіршчына мяне засмокча і пакіне тут канчаткова. В 71 годзе мы падаліся сюды. Вот я лічу, што наше жыццё мае ўсё ж нейкі містычны, падсвядомы нам адценак, нейка тое, што не зусім нам вядома. І ідзе па нейкім дзіўным крузе. Сидзелі ў школе, сидзець было вельмі сумна. Якія урокі? Ужо дарослыя, нам у лес трэба, нас на рэчку, там рыбу ловіць трэба, пабегаць, падурэць. І тут раптам крик: «Пажар, пажар, гаріць, гаріць!» Ну, як сидзелі, хто каля вакна, то і ў акно, хто каля дзвярэй, то і ў дзверы. Побегли, горела. Вот такая же весна была, сухая. Загорелася хатка. Ну, а дзетдомаўцы это пажменцы по ведёрцах, кто с корцом, кто с пляшечкой эту воду тягали, песком засыпали. И мы выратовали хатку. Коли я приехал с Кузбассу, перебрался на радзіму, недзе праз 15-16 годов, что я зрабіў? Я купил эту хатку, перарабіў і пачаў ёй жыць і пісаць. Там шмат чого написано, і Неруш там написаны, і «Выратую помилуй чорный бусел», «Цвіце на полесе грушка». Все это было зроблено у той хатцы, якую мы выратавалі. І вот эта хата, яна бачила, сустракала Василя Владимировича Быкова, Нила Семеновича Гилевича, Олеся Адамовича, Александра Михайловича Адамовича, Лазара Лазаровича Лазарова, Кудровец, Жук жили тут. Это была сапраўды пісьменніцкая, добрая, вельмі лагодная, вельмі цёплая хата. У меня амаль усе дрэвы, прывітыя мной, выкапаныя ў лесе. Я по осені яшчэ хожу
подбираю игрушки и яблони. И прививаю, потом прививаю. Одно только не поднимается. Рука обрезать. Вот не могу по-живому уродовать древо, резать. Хотя говорят, что не треба шкодовать, треба резать. Она будет родить ей только на користь. Але хто ведає, хто і кому на користь. Бачите, яка корава, кольки голля. Як говорять, лишня голля. Не так ти садом справляєшся. Нема у тебе саду. Я пишу не для кого-нибудь, я пишу просто для себя, для того, что мне это цікаво. І коли вже меркаваць іншим, коли цікаво мне, то, певно, нікому, може, іще буде цікаво. Я всю жизнь пишу и переписываю, кажу, наново свое життя, свою природу, те знаки, по яких я иду. И у творчости, от книжки до книжки, я иду от того, что мне ці причулося, ці прибачилося, на тое, что звернув увагу, тое, что заставило меня сбиться с ноги, прислухаться, почуть той же шолох листа, говорку травы, голос з неба. Вот и я так, я кажу, ішов так, без усякого обагавлення природи. Тут просто розуміння того, що без этого сьогодні жити чоловіку немагчыма, особливо тому чоловіку, який пише. Недзя на дзяды. Сидзеў я ў хаце, запаліў печ і раптам чую, стол стаяў каля акенца, нехта мне ў акенца дзеўбе. А я без увагі зірну, нікога няма. Другі раз дзеўбе, трэці. Выхожу, гляжу, сядзіць на этом столе кочек. На дзяды, дзень памінання продкаў. Сядзіць котик і стукае мне лапай у шыбіну. Прымі мяне. Я агледзеўся, аж за голову схапіўся. Але яшчэ большае дзіва, тут было яшчэ 6 котикаў. 6 маленькіх котикаў. Адкуль яны ўзялись? Чаго яны прыйшлі да мяне? І чаму ён попрасіўся ў хату? І іменно на дзень памінання продкаў. Калі я даў яму есці, усе кинуліся до этой миски и пачалі хлептаць. А это так падышоў, нюхнуў, лапай цюк, адышоў, паглядзеў на мяне, матлёнуў галавой, и мне здаецца, усміхнуўся мне. Мне заўсёды патрэбны для пісьма нейкі штуршок. Вот так з'явіўся ў тым, што я пишу, я заканчиваю, таму гавару про это сёння, рэч заканчиваю. Пишу про кота, который смеялся. Самое дивное уже в этом было тое, сбирали клубницы жонка, унучка, ну и я ходил. И раптом чую, унучка наближается до грушки той, шипение, сык, шкамотание нейкое. Подыхожу, гляжу, стоит гадюка. Я не ведаю, як яны бились, котик за этим. Еще 2-3 кроки, и на яе б натрапила унучка. Что б там было? Лічу, что это нечто неспосланное было ці то от моего батьки, ці от маці и сестры. А наибольше я схильны думать, что это пришла душа моей бабули. Пришла душа моей бабули,
пришла, каб нечто сказать, поведомить, каб проведать своего человека на гэтым свете. Ішоў бусел по белым полі насустрач сваёй чарадзе, і была тая чарада ўся спрэс белая, а ён увесь спрэс чорны. Так родная зямля аддзячыла бусла за яго вернасць. А буслы белыя, хоць на чужбіне крыху хапілі чорнага, адмовіліся прызнаць брата свайго. І гаротнымі крыльямі і дзюбамі прагналі бусла у цёмнае царства лесу. Там ён жыве і сёння, чакае свайго часу. Суджана яшчэ быць другому яго прышэсцю, дабратоў сваіх белых. Сольются, знітуюцца белыя і чорныя дзве палавінкі людской душы, і здарыцца тады вялікая радасць і вялікае дзіва, і белая святая песня абаўе зямлю. Наше жыццё падобна на жыццё падвопытнай крысы, якую падвялі да кнопкі задавальненняў, паказалі, як на яе націскаць, і яна бясконца цісне і цісне і цісне. Калі ён апомніцца, як это абудзецца? Вяртанне. Жыццё паказвае, што без вяртання немагчыма. Немагчыма нават таму, што наш беларускі народ павінен знайсці свае пачаткі, свае карані і знітавацца духам, які ў ім усё ж захаваўся і сёння. Знітавацца і працягваць гэта жыццё на цудоўнейшай, найцудоўнай зямлі. Бо зямля, якая мае столькі рэчак, столькі блакітных азёраў, столькі грыбоў, столькі дуброў, дзе так суладна могуць з чалавекам жыць вожыкі, пад хатай яго радзіць рыжыкі, дзе кот нават усміхаецца жыццю. Да этой Атлантыды мы яшчэ вернемся, і пра это пішу, як заўсёды пісаў, таму што усе мае рэчы прачыналіся са слова, з падзеі, і потым я ішоў за гэтым, і нешта атрымлівалася.